что все блогеры, Цыганович сидит, Кабанов сидит. Ну, мне сказали вчера, да. Ужас. Я надеюсь, что это все не зря. Мала трох крымінальных абвінавачанняў, дык вырашылі дадаць яшчэ адміністрацыйны арышт. У горадні суддзя Ленінскага району Юрый Казакевич пакараў палітвязня Сергея Ціханаўскага, які і так знаходзіцца ў СІЗА 15 днямі. Сведчылі міліцыянты Буднік і Пігульскі, а таксама начальнік АМАП Гарадзеншчыны Дмітрый Рахунок. Пакаралі палітвязня нібыта за непадпарадкаванне міліцыі. На сувязі мой калега з горадні Алексей Кайрыс, які сёння прысутнічаў на судовым паседжанні над Сергеем Ціханаўскім. Прывітанне. Добрый день, Вітаўт. Алексей, перадусім патлумач, што за справа, па якой судзілі Сергея Ціханаўскага? Ну, гэта справа па непадпарадкаванні міліцыянтам. Так атрымалася, што падчас правакацыі Сергей пачаў сыходзіць у бок. Тут подбегли милициянты, его схапили за руки и повели в машину. Со слов милициянтов, которые сегодня сведчили в суде супраць Сергея Ціханаўскага, которые его затрымлівали, и он им не подпарадковывался. Як это все было насамрэч, можно поглядеть на видео, которое легко знайсці в открытым доступе, снятое 29 травня. Але Сергей Ціханаўскі знаходзіцца ў СІЗА паводле падазрэння ў крымінальных злачынствах, а сёння быў суд па справе адміністрацыйнай. Так, усё верно. Я так зразумеў з той нарацыі з размовы адваката з Ціханаўскім, што наконт крымінальнай справы ўсё яшчэ наперадзе. Алексей, а як выглядаў Сергей Ціханаўскі? Ці можна было меркаваць, які ў яго стан здароўя з таго, што было бачна на экране ў судовай зале? І, уласна, ці ён нешта сказаў людзям, якія перажываюць за яго? Сергей Ціханаўскі, як мне падалося, выглядаў добра, і ён, правда, трохі схуднеў, паголены, без барады, не так прывычна выглядае, як звычайна. Трымаецца вельмі ў такім баявым стане. Усіх заклікаў, хто прысутнічаў у зале судовай, не падаць духам, далей змагацца. Сергей вельмі цікава рэагаваў на сведчанні кожнага міліцыянта, нагадваў ім пра тое, што у іх ёсць знаёмыя, сябры і суседзі, і вельмі хутка у гэтых людзей могуць ад грамадства паляцець так любімыя Сергеем Ціханаўскім тапкі. А як Сергей яшчэ адрэагаваў таксама на навіны з выбарчай кампаніі, у тым ліку ягонай жонкі? Атрымалася грамадскім актывістам, атрымалася валанцёрам руху «Страна для жизни», каманды Светланы Ціханаўскай, пахутненькому крикнуть в зале суда Сергею по видеосувязи, что Светлана все ж таки змогла подать 104 тысячи подписаў, і ён быў вельмі ўсцешаны, і ён заклікае далей усіх змагацца і не падаць духам. Спадзяецца, што гэта ўсё хутка скончыцца нашай перамогай. Як выглядала гэтае судовае паседжанне, як сябе паводзіў суддзя, сведкі і што там адбывалася на зале? Ну, па-першае, вельмі цікава такі момант. Я быў пад судом трошки яшчэ раней за 9 гадзін, калі ён адчыняецца. Калі мы зайшлі з іншымі гарадзенцамі у судовую залю, там ужо была амаль поўная судовая заля, нейкія незразумелыя дзіўныя мужчыны у абарончых масках, у кепках. Складвалася такое ўражанне, што гэта папросту прыйшлі міліцыянты, каб зменшыць колькасць прысутных у судовай зале, хто хацеў падтрымаць Сергея Ціханаўскага. Што таксама было вельмі цікава, адвакат хадатайнічаў суддзі аб тым, што міліцыянты, которые затрымліваюць Сергея Ціханаўскага, яны склалі аднолькавыя рапорты і тлумачэнні, прычым настолькі аднолькавыя, што у іх паўтараліся ў адных з тых самых месцах граматычныя памылкі. Мне падавалася, што суддзі самому часам смешна весці гэты працэс, але все мы разумеем, што ім даюць загад, і гэтыя людзі проста выконваюць загад. Дзякуй сардэчна. На сувязі быў мой калега з горадні Алексей Кайрыс, які сачыў за судовым паседжаннем над Сергеем Ціханаўскім. Днямі Александр Лукашенко прызнаўся, што гэта ён даў сігнал на затрыманне Сергея Ціханаўскага, паставіўшы рытарычнае пытанне перад самым сабой, ці ён зрабіў нешта няправільна. З такім пытаннем мы звярнуліся да жыхароў Бабруйску. Ціханаўскага посадил, значит, он боится конкуренции. Он боится, что не останется власть. Зачем людей задерживать? За что?
У каждого человека есть свобода слова. Любой, в принципе, адекватный человек скажет, что ну нет. Ну что значит дал сигнал? Как можно дать сигнал? Все-таки это дело, я думаю, служб, в принципе, ну, вот МВД, в моем понимании, как бы, нет, конечно. Я считаю, что неправильно. Конечно, это неправильно. Выборы как бы должны быть честные и устранять кого там либо или какие-то там препятствия, что как бы не должно быть этого. Со 160 тысячаў подпісаў, сабраных за Валерыя Цапкалу, ЦВК прызнаў толькі 75, то бок менш за неабходныя 100. Між тым прэс-сакратар Сергея Чэрашня Олег Чумакоў пацвердзіў, што іхная каманда сабрала 106 тысячаў подпісаў. Адкуль ЦВК налічыў 146, гэта пытанне не да каманды. Між тым, столькі сама налічылі і Ганна Канапацкая, якая раней заяўляла, што сабрала 110 тысячаў подпісаў. Более 2 недель назад я написала у себя на странице в Фейсбуке, что первые 35 тысяч подписей уехали по регионам. Но, к сожалению, из-за того, что очень многие кандидаты ведут себя непорядочно, особенно по отношению ко мне, и пытались перекупить и моих активистов, я не была уверена в том, что эти 35 тысяч подписей доедут до комиссии. Но я очень благодарна тем активистам, которые все-таки нашли в себе силы выполнить договоренности и сдали эти подписи. А у нас на сувязі прэтэндэнт на тое, каб быць кандыдатам у прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, спадар Валерый Цапкала. Добрый день. Да, добрый день. Спадар Валерый, вы подали, ваша команда, каля 160 тысячаў подпісаў у ЦВК, але яны прызналі толькі 75 тысячаў, то па сутнасці палову, нават больш як палову скасавалі. І ці ёсць зараз увогуле нейкая магчымасць абараніць інтарэсы людзей, якія за вас падпісаліся? Безусловно, мы будем защищать интересы людей законными способами, то есть теми способами, которые предусмотрены белорусским законодательством, белорусским избирательным кодексом. Это прежде всего, конечно, нам должны показать акты отбраковки тех подписей, которые у нас, собственно говоря, и послужили основанием для того, чтобы не признать в части районов наши подписные листы, подписи, которые сданы нашими гражданами. Я еще раз подчеркиваю, должны быть составлены акты по каждой из отбракованных подписей. Они обязаны нам эти акты показать, и мы будем тогда связываться с людьми, будем рассматривать его с нашими координаторами местными, почему такое получилось. Но, конечно, здесь есть и очень удивительные случаи. Вот, например, самый удивительный случай, можно говорить о городе Гродно, где у нас в Октябрьском районе города Гродно у нас не было пикета, у нас был один пикет в Ленинском районе города Гродно на главной улице, где подходили люди с паспортами, ставили свою подпись в поддержку выдвижения меня в качестве кандидата. И было две папки. Одна, в которую складывались документы от тех, кто был прописан в Октябрьском районе, и другая тем, кто в Ленинском. Так вот, в Октябрьском у нас отбраковка была 1,8%, а в Ленинском 16%. То есть за одном и том же столе, при одном и том же сборщике подписей, при одних и тех же людях, которые шли и сдавали подписи, у нас вот такой оказался дисбаланс. То есть его, в принципе, логически объяснить невозможно. Ну и плюс ко всему мы, пожалуй, самая тщательная группа, самая щепетильная в плане прохождения всех этапов бюрократических, я имею в виду прежде всего, по кампании. У нас активисты инициативной группы, помимо того, если они проявляли желание, чтобы стать активистами нашей инициативной группы, они не просто должны были заполнить свои паспортные данные, они были должны написать личное заявление от руки, сфотографировать свой паспорт. То есть это то, чего не требовалось в избирательном кодексе, и то, что отмечалось при регистрации моей инициативной группе в самом Центральной избирательной комиссии. И эти люди действительно были не случайные, они действительно с огромным энтузиазмом подошли к этому избирательному процессу. Они аккуратно очень собирали эти подписи. Мы их проверяли 3 раза у нас на областном уровне, на уровне штаба, и независимое от руководства штаба ревизионная комиссия у нас просматривала эти документы, просматривала эти подписи на предмет того, чтобы там было все четко,
сравнивали почерка, сравнивали, чтобы не было даже каких-то клякс, люди сидели под дождем, под солнцем. Если там где-то под дождем была какая-то помарка, то мы даже такие листы не представляли в Центр избирком. Гаспадар Валерый, тым больш гэта ўсё абсурдна выглядае, таму што памятаем, што вашыя пікеты былі заўважныя і ў тым ліку і да вашых пікетаў выстройваліся гэтыя ўжо славутыя чэргі па свабоду, якіх называлі. Ці не выглядае на тое, што адмова прызнаць вашыя подпісы гэта ўсё ж такі палітычнае рашэнне? Но я не очень понимаю, почему должно быть это политическим решением, потому что действующий президент имеет колоссальную общественную поддержку, он собрал около 2 миллионов подписей, никто из альтернативных кандидатов даже и близко к этому не подходит. Я не понимаю оснований, почему ему бояться, зачем его снимать политических конкурентов, которые имеют мизерное по сравнению с ним соотношение голосов и собрали мизерное количество подписей, которое в десятки раз более чем в десятки раз меньше, чем собрал он. Поэтому это не выглядит как политическое решение, потому как, действительно, нечего ему бояться, нечего опасаться, имея такую колоссальную общественную поддержку в стране. У інтэрв'ю РБК.ру вы заявілі, што большую ролю ў забеспячэнні законнасці пры правядзенні выбараў у Беларусі можа сыграць Расія, а не Злучаныя Штаты Амерыкі альбо Еўразвяз. У 1994 годзе вы арганізоўвалі паездку кандыдата Александра Лукашэнкі ў Госдуму, дзе ён хацеў пераканаць расіянаў, што ён хоча інтэграцыі Беларусі з Расіяй. І, здаецца, з таго часу ўсё ж такі Расія займала пазіцыю, якая сімпатызавала Александру Лукашэнку, а сёння ў Расіі маем гэты рэферэндум, які мае зацвердзіць па сутнасці ледзьве не вечнае кіраванне Владзіміра Пуціна. Ці штосьці змянілася з таго часу? Чаму Расія павінна дбаць пра законнасць у Беларусі? Вопрос именно так, как вы его и поставили, потому как я думаю, что и Евросоюз, и Соединенные Штаты Америки, они, естественно, выразят свое традиционное отношение к данным выборам. То есть, я имею в виду, они выскажутся так, как они посчитают правильным, и так, как это находится в их традиции. Что касается позиции России, действительно, она была в большей степени симпатизировала нынешнему руководителю Беларуси, но как раз мой призыв к России, он заключается в том, чтобы она тоже заняла объективную позицию, чтобы она была равноудаленна в отношении ко всем кандидатам в президенты, ко всем претендентам в кандидаты в президенты, и чтобы она выступила за законность проведения выборов, потому как мы знаем, что в России, по крайней мере то, что мы видим, в России эти выборы проходят открыто, проходят политические дискуссии, проходят политические дебаты на телевидении, там действуют политические партии в парламенте, которые могут выдвигать кандидатов в президенты, могут выдвигаться инициативные группы, никого там не снимают на этапе сбора подписей, если человек в состоянии собрать эти подписи. И мне кажется, что если бы у нас был хотя бы такой же уровень правовой культуры, как он существует в России, то я бы считал бы уже Беларусь демократической страной. Правооборонцы могут с вами поспрашаться и сказать, что это Россия... на здоровье, это, пожалуйста, это все, с чем мы можем сравнивать, потому как на самом деле мы сегодня не можем себя сравнивать, естественно, со странами Западной Европы, мы не можем себя сравнивать с Соединенными Штатами Америки, им совершенно непонятно то, что происходит и как здесь это все происходит. Россия в этом плане нам ближе, и они, по крайней мере, на вербальном уровне способны понять то, что происходит. Там тоже, конечно, мы понимаем, что есть свои трудности, что тоже есть свои перегибы, что есть моменты, которые не всегда нравятся там правозащитникам, это мы тоже все это прекрасно понимаем, но я говорю, что хотя бы это и внешнее, и внутреннее, и по ощущениям людей, в том числе и наших белорусов, мне кажется, что все-таки это тот уровень, до которого нам
вообще хотелось бы еще хотя бы через какое-то время дойти. Поэтому, если я говорю о позиции России, это, конечно, прежде всего, это позиция поддержки законности и прозрачности избирательного процесса в нашей стране. Але ўсё ж такі, калі вяртацца да таго, што адбываецца ў Расіі, вось акурат зараз прымяняецца па сутнасці беларускі досвед датэрміновага галасавання. Кіраўнік Расіі Пуцін таксама ўслед за Лукашэнкам хоча заставацца вечна ва ўладзе, а ў знешняй палітыцы Расію ўвогуле ва ўсім цывілізаваным свеце лічаць як агрэсара, якая нападае на суседнія краіны і забірае, нават анексуе частку суседняй краіны. Я не комментирую российские события. Мне кажется, что российский народ сам разберется в отношении того, какой ему курс выбирать, за какие правки голосовать. Вот. Для нас Россия – это партнер, для нас Россия – это друг, для нас Россия – это близкие в культурном, в историческом плане государства. И я никак не комментирую то, что вы говорите. В конечном счете, российский народ, русский народ, он достаточно умный, чтобы сам разобраться в своих проблемах. Ему не нужны мои советы. Спадар Валерый, напрыканцы размовы, што б вы сказалі вось тым парадка 200 тысячаў беларусаў, якія за вас падпісаліся, але вось магчыма праз дзеянні ЦВК яны не змогуць выразіць сваю палітычную волю? Мы еще раз говорим о том, что мы будем запрашивать у Центра избиркома, на самом деле пока еще у областных избирательных комиссий, городских избирательных комиссий. Мы будем смотреть акты, потому как это сегодня является нашим действием по защите интересов, законных интересов белорусских граждан. То есть нам хотелось бы действительно убедиться, где и как недоработали наши активисты на местах, почему белорусские граждане неправильно давали свои паспортные данные, если это давали так, хотя действительно у нас не было никакой возможности, нам Министерство внутренних дел не предоставляло данные о фамилии, имя, отчество граждан, о их паспортных данных, о месте прописки, о годе рождения, и естественно, что мы не ставили подпись за самих этих граждан. То есть у нас имеется вся необходимая информация, которая нам была предоставлена самими людьми, самими гражданами, поэтому мы очень бы хотели бы видеть сейчас позицию местных избирательных комиссий, городских избирательных комиссий, областных избирательных комиссий в отношении того, что мы сделали неправильно и что неправильно сделали белорусские граждане. Шчыра вам дзякую за размову. На сувязі быў спадар Валерый Цапкала, патэнцыйны кандыдат на пасаду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Праваабаронцы прызналі яшчэ аднаго палітвязня. Ім стаў зміцер Казлоў, вядомы таксама як блогер Шэры Кот. Агулам у рамках справы аб групавых дзеяннях, якія парушаюць грамадскі парадак, знаходзяцца за кратамі ўжо 17 чалавек. Пра стан берасцейскіх блогераў Сергея Пятрухіна і Александра Кабанова распавядае праваабаронца Уладзімір Вялічкін. 20-го, як патлумачылі актывістам у сувязі з дэзінфекцыяй ізалятара, яго кудысьці перавялі і, як заўжды, нічога не казалі куды. У іх такая практыка хаваць праўду, дзе знаходзяцца людзі, то бок гэта выглядае як звычайнае выкраданне людзей. Алесь Бяляцкі нават параўнаў такія дзеянні менавіта з выкраданнем, як гэта было у адным рэжыме ў Хаіці, калі дыктатар Франсуа Дювалье проста выкрадаў сваіх палітычных апанентаў. Вам таксама блізкія такія параўнанні рэзкія? Ну, я просто ведаю гэту гісторыю пра дыктатара Дювалье, і там такая прымаўка добрая была. Калі Тонтон Макут, это тыя, хто выкрадалі, грукае ў дзверы, не адчыняе яе. Ось, і зараз это Тонтон Макут гойсуюць па краіне, выкрадаюць людзей там і не толькі ў Берасці, але па ўсёй краіне. Таксама была інфармацыя наконт таго, што у Александра Кабанова вельмі дрэнна са здароўем. Ці можаце гэта пацвердзіць? Ведаеце, я просто бачыў яго ў судзе, калі яго туды прывезлі, ну, перад апошняй пасадкай, менавіта чарговы раз асудзіць. І сапраўды ён, ну, видно было, што ён кепска сабе адчувае.
нават перапынак некалькі разоў рабілі, і суддзя прапанаваў там штосьці там яшчэ. Вось таксама пытаўся, ці ён зможа далей удзельнічаць у працэсе, но ён сказаў, што так. Але сапраўды ён кашляў, яму было відавочна кепска. І Александр Кабанов і Сергей Пятрухін перахварэлі на COVID-19, але гэта ніяк не спыніла міліцыю ад таго, каб іх перавозіць з месца на месца і кідаць у розныя турмы. Ну, ведаеце, увесь час сапраўды таго ж Кабанова вазілі з аднаго ізалятара ў іншы, і актывісты цікавілись, журналісты цікавілись дзе, і ва ўсіх ізалятарах дэжурныя начальнікі ашуквалі менавіта гэтых людзей, казалі, што ў нас іх няма. А апошні выпадак быў такі, што прыйшоў актывіст перадаць перадачу таму ж Кабанову, а начальнік, які прысутнічаў пры гэтым, ён проста ведаў гэтую асобу, ён загадаў ніякую інфармацыю па Кабанову не даваць. Як цяпер выглядае сітуацыя з перадачамі вось наконт апошніх звестак? Ці прымаюць? Ну, ситуация такая, что на конец месяца Петрухину передали. За 2 передачи, напевно, это калі на Володарце. И была магчымасць, калі ён яшчэ быў у Кобрыні, так само 2 передачи передать. Але сваякі Петрухіна ходили туды кожны дзень, каб штосьці узялі, але ім адмаўлялі. І ўрэшце рэшт тая ж маці, яна села і сказала, я человек сталага веку, и пакуль не возьмете, альбо возьмете, альбо я тут помру. Ну, тогда взяли апошні раз. Ось. И скажу, на Володарце Петрухину передали, были спробы передать Кабанову, я, правда, не ведаю, ці передали, спадзяюся, что так. Ось. И я толькі просил бы, зараз месяц пачынаецца, а у іх нормы прыёма перадач это 30 кілаграмаў, калі хтосьці мае жаданне перадаць, каб гэта справа узгаднялась з іншымі, каб не адбылося так, што штосьці ёсць, чагосьці няма, і ёсць тое, чаго не трэба. Шчыра дзякую за каментар. На сувязі быў праваабаронца Владзімір Вялічкін, Берасцейская вясна. Тыдзень таму інтэрнэт абляцеў кавалак стрыму з паседжання выбаркаму Фрунзенскага раёну сталіцы, дзе чыноўнікі вырашалі, як не дапусціць до лічэння галасоў Максима Богдановича, студента з Гарварду. Если 8 за, это будет против. Не страшно? Нет, нормально. Главное, чтобы не за кого. Нет, когда все будут говорить «да», я скажу «нет». Студент Гарвардского университета с положительной характеристикой, ты же понимаешь. Откуда в Гарварде характеристика в республике? Там и голосуй за. Где? Идет прямой эфир, мне позвонили, сказали. Нет. Приступаем к дальнейшей работе. Відэа выклікала хвалю абурэння ў сацыяльных сетках. Між тым пракаментавала сітуацыю і былая міністр інфармацыі Лілія Ананіч. Маўляў, Гарвард Гарвардам, але для таго, каб быць чальцом выбарчай камісіі, трэба мець досвед. Адказаў на гэта і сам студэнт Максим Богданович. Смешная ситуация, то есть, что депутат реагуе на гэта ўвогуле. Самае цікавае мне падалося ў гэтым допісе тое, што яна адрэагавала таким чынам, я зараз її процитую. Гарвард — это хорошо. Может быть, это даже замечательно в плане образования. Только при чем тут наши выборы? Не вижу связи. Ну, господарня Ананіч, я хотел бы патлумачыць, что я грамадзянін Беларусі, бачу тут выдатную сувязь у тым, что я хотел бы абараняць свои правы, права на тое, каб выбіраць і быць абраным, таму мне не трэба, я не бачу, як звязана моё навучанне ў якім загодна універсітэце, ці гэта Горгорская сельгасакадэмія, ці гэта БДУ, ці Гарвард, на тое, што магу я патрапіць у камісію ці не. І улічваючы тое відэа, якое потым з'явілася, то ёсць шмат падставаў думаць і сумнявацца ў сумленнасці выбараў, у гэтай камісіі. Максим, вас не зарэгістравалі ў Фрунзенскім раёне, і менавіта ў гэтым самым раёне скасавалі, прызналі несапраўднымі ўсе подпісы за Віктара Бабарыку і Валера Цапкалу, альтэрнатыўных прэтэндэнтаў. У гэтым самым раёне таксама сапсавалася ўся вада. Нешта такое вельмі дзіўнае там адбываецца ў вас. Я не ведаю, што там адбываецца, але сімвалам таго,
вось гэтых унутраных нейкіх справаў было тое паседжанне, і пасля такого вось гэтая прэс-канферэнцыя Шкруднева, ну, спадара Шкруднева, здаецца, яго такое прозвішча, які і ёсць глава Фрунзенскага раёну. І мне вельмі было сімвалічна глядзець, як ён сядзіць у гэтай школе адзін за гэтым сталом на сцэне, так? Але ж там няма яго прэс-сакратара, там няма яго нейкага дапаможніка, то бок ён там сядзіць адзін супраць узрушаных людзей, якія насупраць задаюць яму пытанні, і яны не атрымоўваюць адказу. Дык вось, і гэта і ёсць такі сімвал таго, што адбываецца. То бок такіх людзей няшмат. І яны нават у тыя моманты, калі гэта трэба, не падтрымліваюць адзін аднаго, таму што я не бачыў нікога іншага з ім разам на сцэне, які бы адказваў таксама на пытанні ад людзей. З надзеяй глядзіце на будучыню нашай краіны і на сітуацыю, што яе ўсё ж такі неяк можна змяніць і ёсць перспектыва. Зараз такі момант, як для мяне, і можа як неяк сімвалічна, так і для большасці такіх жа маладых беларусаў, калі мы у якімся сэнсе выбіраем. Так? Вось калі я магу паабяцаць, калі ў жніўні штосьці зменіцца, то я у верасні і так далей буду тут вось возьму акадэмічны адпачынак і буду максімальна рабіць што загодна, каб вось гэтыя змены былі добрымі і пазітыўнымі, так? Але ж калі нічога не зменіцца, то я пакую чемаданы і лечу вучыцца, і потым я думаю, што будзе такая ж дэпрэсія, пра якую мне распавядалі пасля 2010 году, і мне не захочацца тут проста быць, як і вялікай колькасці людзей. Таму зараз такі момант X, і мяне ёсць маральны абавязак зрабіць ўсё у маей магчымасці, каб ён атрымаўся добрым, так? І вось калі гэтага не атрымаецца, гэта сумна. Калі атрымаецца, то абяцаю. Буду на акадэмічным адпачынку наступны годзе дакладаў Беларусі, і потым пасля, калі мне хтосьці тут захоча пабачыць, працаваць на карысць радзімы. Шчыра вам дзякую за размову. На сувязі быў студэнт Гарварду Максім Богданович. Спадарства, ў гэты цяжкі час давайце ўсе будзем разам і будзем салідарныя. Для вас працаваў Вітаўт Ціўчык, гэта быў Белсадзум. Бывайце здаровыя.